Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Як жылося мяшчанам у беларускіх гарадах 16-17 стагоддзяў? Як сябе паводзіў магістрат? Ці была ў тыя часы карупцыя? І якія злачынствы былі распаўсюджаныя сярод месцічаў? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з аўтаркай больш 150 навуковых прац, кандыдатам гістарычных навук Натальяй Сліж. Добрый день, Наталья. Добрый день, шановное спадарства. Рада вас вітаць на радыё і паразмаўляць зноў пра нашу гісторыю. Наталья, у якім беларускім горадзе 16 стагоддзя вам бы хацелася пабываць? Ну, канешне, пра які я пішу. Там і б хацелася б это ў сваю гародню. Так, это значыць горадня. Ну так, калі гаворка заходзіць пра мяшчан беларускіх гарадоў 16 стагоддзя, то ў мяне ў галаве ўзнікае найперш параўнанне іх са шляхтай. Выглядае, што і багацце іх не надта адрознівалася ад асноўнага масіву шляхты, і апраналіся яны падобна, і зброю насілі, і сельскай гаспадаркай займаліся, і нават некаторыя мелі вёскі з падданымі сялянамі, як гэта было ў сям'і скарынаў. Але гэта маё асабістае ўражанне. А што скажаце вы, як спецыяліст па гісторыі гораду? Так гэта ці не? Ну, тут, ведаеце, такая сітуацыя, што няма такога падабенства, щоб у кожным горадзе было тое ж самае. Гарады адрозніваліся, былі больш заможныя, менш заможныя гарады. І сітуацыя была наступная. Вот калі я бяру прыклад як гародню, і я не магу сказаць, што гэта можна цалкам браць да любога горада, і там будет все тое ж самае. Мяшчанства не было аднолькавае. Па-першае, яно адрознівалася таксама, мела сваю класіфікацыю, стратыфікацыю, і яна была ад заможнасці. Ураднікі займалі адно месца ў грамадстве, рамеснікі, якія больш-менш былі заможныя, або гандляры другой, і таксама і былі вельмі бедныя мяшчане, якія ўвогуле нічога не мелі. Самыя элітныя былі ураднікі, і яны мелі больш маёмасці, яны мелі вёскі, яны гандлем займаліся або займаліся вельмі такім прэстыжным рамяством, як злотніцтва, што давала назапашваць маёмасць. І частка такой вот прадстаўнікоў вышэйшай праслойкі мяшчанства, яны кантактавалі са шляхтай. І гэта таксама вот сустракаецца ў дакументах, яны нават маглі кагосьці са шляхтычаў прызначыць апекунамі, або нават былі ў іх на паслугах, мелася перапіска, таму сказаць, што мяшчанства было абсалютна аднолькавае і не мела ўнутранага падзелу, не, гэта не так. Ну і вот адносна ўраднікаў таксама яшчэ такой нюанс, што ўрады перадаваліся, можна сказаць, па спадчыне, таму што для таго, каб стаць ураднікам, для гэтага трэба было мець адукацыю, а гэта было вельмі дорага. І, напрыклад, гарадзенскія мяшчане, яны атрымлівалі не толькі адукацыю вось такую звычайную, умець пісаць, чытаць, яны атрымлівалі адукацыю і вышэйшую у Вільні ці, напрыклад, у Каралёўцы, у Даньску. Таму што ураднік павінен быў не толькі ўмець чытаць і пісаць, а ведаць права, добра ведаць латынь, польскую мову, старабеларускую мову. І таму як бы адукацыя сапраўды мела значэнне, а для сваіх дзяцей на адукацыю маглі накіраваць толькі заможныя ураднікі. Але вот ремеслу вучыць, да, тут ужо мелі магчымасць і больш там шырокага кола насельніцтва мяшчанскае аддаць на ремество. Але вось, напрыклад, на адукацыю такую сур'ёзную гэта была вельмі затратная рэч. А маглі б вы коротка пералічыць гэтых ураднікаў, гэтыя пасады, каб людзі уяўлялі сабе, прынамсі ў горадні? Ну, тут пасады, нават не столькі пасады, тут як бы сістэма кіравання была такая. Па-першае, быў падзел на суды, і кожны суд займаўся сваёй справай. Быў суд войта, і войт мог самастойна разглядаць нейкія дробныя справы, не сур'ёзныя.
І войт, як правіла, ўжо ж з другой паловы 16 стагоддзя гэта быў шляхціч, што рэдкасць, якая характэрна для ВКЛ, бо звычайна ў іншых краінах, як, напрыклад, у Польшчы войт гэта быў мешчанін усё ж такі. Войт разглядаў дробныя справы, але вельмі часта войт не прысутнічаў, а гэтымі справамі займаўся намеснік Лент Войт. Далей падзел ішоў на бурмістравска-радзецкі суд і войтаўска-лаўніцкі. Апошні суд войтаўска-лаўніцкі, ён быў звязаны менавіта з войтам. І ўжо сур'ёзныя справы, і тут я маю на ўвазе, як крымінальныя справы, гэта ішлі да войтаўска-лаўніцкага суда, і яны разглядаліся там. Справы з маёмасцю звычайна разглядаліся. Лаўнікі гэта былі самыя такія, это першая прыступка для таго, каб зрабіць кар'еру. Но яшчэ можна быць ніжэй, гэта слугі пры гэтых судах войтаўска-лаўніцкім і бурмістравска-радзецкім. Але кар'ера звычайна пачыналася з лаўніцкага суда. І вось пасля толькі, калі не адзін год чалавек быў лаўнікам, пасля ён мог абрацца ў бурмістравска-радзецкі суд. Рада займалася ў асноўным адміністратыўнымі рэчамі, зборам падаткаў, парадкам у горадзе. Вот это менавіта бурмістравска-радзецкі суд. А з гэтага суда вылучаўся бурмістр, але не адзін, два бурмістра. І бурмістр адзін і другі права кіраваць толькі год. І на наступны год яны перавыбіраліся, і не было такога, што калі запар адні і тыя ж асобы, гэта было парушэнне і правакавала, канешне, скаргі. Все ж яшчэ прашу вас удакладніць для тых, хто не вельмі добра уяўляе сабе структуру гарадской улады ў магдыбургскіх местах 16-17 стагоддзяў. Хто такія лаўнікі, хто такія радцы, хто такія бурмістры? Войт – это галава горада, якога прызначалі, але вот гэтыя, яшчэ раз скажыце, калі ласка. Лаўнікі – гэта іх функцыя, якраз чым яны займаліся? Аглядам пацярпелых. Яны займаліся такімі дробнымі прыватнымі справамі, записывалі тэстаменты. То есть яны рабілі такую самую, можна сказаць, ніжэйшую па ўзроўню працу. Назва іх ідзе менавіта ад слова лава, дзе адбывалася паседжанне. Рада гэта райцы, якія больш павышэйшага ўзроўня, якія займаліся адміністрыраваннем горада. І бурмістр, які з іх вылучаўся, яго асноўная функцыя была якраз кіраванне горадам. То есть вот такога плана. То есть яны больш адрозніваліся менавіта па функцыях. Але гэта я вам кажу на прыкладзе Гародні, таму што у іншых гарадах могуць ускладацца і іншыя абавязкі, і суды маглі выконваць і іншыя функцыі. І таму у кожным выпадку трэба праглядаць судовыя кніжкі і глядзець, як выконваліся гэтыя абавязкі, як прызначаліся ўраднікі, якія яны функцыі выконвалі. І сказаць, агульна было, напрыклад, прапісана, хто мог стаць увайсці ў склад кіравання. Это было в першую чаргу, як магдыбургскае права прапісвае, асоба паўналетняя, это 21 год. Асоба павінна быць прыстойная, гэта значыць народжаная ў законным шлюбе, не пазашлюбная. Гэта асоба, якая ўжо мела сваю маёмасць. Не мог ніхто патрапіць у радцы або ў лаўнікі, калі не мае сваёй маёмасці. І сваё павінна быць нейкая справа, рамяство або гандаль, таму што гэтыя асобы яшчэ вылучаліся, напрыклад, праз падтрымку ад цэхаў, да якіх належалі гэтыя асобы. Таму патрапіць проста так у сістэму кіравання немагчыма было, трэба мець было за сабой пэўны досвед і маёмасць, і тады толькі можна было прэтэндаваць і праз выбары патрапіць у сістэму кіравання. А давайте паспрабуем аналогію зрабіць з сённяшнімі органамі гарадской улады ў Беларусі сённяшняй. Ці можна сказаць, да чаго бліжэй быў магістрат, да гарвыканкаму ці да гарсавету? Это хутчэй гарсавет, калі мы берем пра выбары, таму што яны выбіраліся, па-другое, яны справаздачыліся. Яны не маглі быць проста выбраны і ўсё. І яны мяняліся.
то, што важна было, бурмістры абавязкова мяняліся, а вот калі б казаць пра раду і лаву, мяняліся толькі тады, калі вызвалялася новае месца. Не было так, што кожны год цалкам лава або рада памянялася. Такога не магло быць. Толькі на вольныя месцы. А вот бурмістры выбіраліся кожны год. І, напрыклад, калі яшчэ нешта вызвалялася, там як шафар, яшчэ такая пасада была, таксама маглі прызначыць вот, на новую пасаду. А так, такія вот істотныя адрозненні, канешне, ёсць, і больш, канешне, блізка да саветаў і да таго, што яны павінны справаздачыцца. Значыць, Войт быў старшынём гарвыканкама, выканаўчай улады і судовай фактычна. А вот бурмістра, ці можна яго прывязаць да сучасных пазіцый у гарадской уладзе Беларусі? Ну, тут, як бы можна сказаць, умоўна, вельмі умоўна старшыня выканкама, але зноў жа гэта асоба выбарная, справаздачная і вельмі моцна залежала ад горада, ад насельніцтва гарадскога, якая заўсёды была пад кантролем і не было такой некай магчымасці вот, рабіць, што хочаш, таму што ад заўсёды патрабавалася справаздачнасць. І вот і пры гэтым, да, што яшчэ істотна, у нас зараз ёсць судовая ўлада, выканаўчая, заканадаўчая, а вось у мяшчанстве яны спалучалі часам і судовую ўладу, і адміністратыўную ўладу, то есть як бы па сутнасці кіравання горадам ва ўсіх розных сферах канцэнтравалася вось у гэтых двух структурах рада і лава. Вы згадалі пра тое, што менавіта ўраднікі мелі грошы, каб іх дзеці вучыліся і працягвалі іх дзейнасць на іх пазіцыях і згадалі, што яны павінны былі ведаць мовы. І вот пытанне, на якой мове ў горадні пісаліся магістрацкія і судовыя кнігі ў 16-17 стагоддзях? Асноўная мова была лаціна, але сустракаюцца дакументы і на польскай мове, сустракаюцца дакументы і на старабеларускай мове. І гэта, напрыклад, залежала, прывілеі для горада выдаваліся на лаціне. А калі казаць судовай справы са шляхтай, то вельмі часта это магло пісацца на старабеларускай мове. Пасля можна ў адным дакуменце сустрэць некалькі варыянтаў. Пэўныя рэчы могуць быць са старабеларускай мовы, цытаты з магдыбургскага права на лаціне, далей можа быць па-польску, а другой момант яшчэ можа быць, калі апытвалі сведкаў, то там можа быць і ўсё, што заўгодна, таму што залежала ад таго, у каго што запыталі. Это магла быць такая, сказаць, вот, напрыклад, што это была вот такая польская мова, калі вот чытаеш апытанне сведкаў, то это хутчэй старабеларуская запісаная лацініцай. Тут вельмі у плане характарыстыкі мовы то цяжэй вызначаць. Калі гэта мова ўрадніка, то мова ўрадніка яна як бы больш высокага ўзроўню. У некаторых гарадах было па некальку бурмістраў, і яны пароўну іх колькасць дзялілася на людзей грэцкага закону і людзей рымскага закону. У горадні было два бурмістры рымскага і грэцкага закону, але вы кажаце, пісаліся лацінскай мовай. Гэта значыць, што праваслаўныя ведалі лаціну? У гародні была сітуацыя другая. Практычна ўжо з канца 16 стагоддзя, асабліва з прыняццем Берасцейскай уніі, горад становіцца практычна каталіцкім. Ну і раней дамінавала каталіцкае асяроддзе, таму што, напрыклад, першы і адзіны цэх, які ў нас першы ствараўся, там галоўны быў касцёл каталіцкі, да якога павінны былі звяртацца цэха і там мець свае алтары, і праваслаўнага храма не ўзгадывалась. Вот з 17 стагоддзя практычна весь склад магістрату становіцца каталіцкім. Спачатку ідзе такой пераходны этап. У склад магістрата трапляюць людзі праваслаўнага, пасля уніяцкага веравызнання, а пасля он становіцца цалкам каталіцкі. Хаця бурмістраў было два. Значыць, і уніятаў не было ў 17 стагоддзі ўжо, толькі лацінскія католікі? У першай палове, на самом пачатку 17 стагоддзя уніяты яшчэ былі, але паступова вось гэта тэндэнцыя знікае, таму што зноў жа уваходзіць у склад магістрата было не так
просто і веравызнанне становіцца больш мела значэнне, прычым калі быў пацвярджальны прывілей для гародні ў Адзіславым вазы падпісаны ў 1633 годзе, там было адназначна напісана, што ўраднікі могуць быць толькі каталікі. І тады яшчэ пытанне да вас пра ідэнтычнасць мяшчан горадні ў 16-17 стагоддзях. Я падкрэсліваю не толькі 17, але і 16 стагоддзя. От пытанне, кім яны сябе лічылі і як, можа быць, сябе называлі? Мы ведаем, што жыхары Магілёва, напрыклад, у 16 стагоддзі і ў 17 дакладна ў тыя часы называлі сябе рускімі, а сучасных расейцаў толькі Масквой, маскалямі. А як гэта было ў горадні? Вот, як і называлі сябе? Грэцкага закону, рымскага закону, ці нейкія іншыя ідэнтычнасці ўсё ж там праскокваюць? У першую чаргу яны, калі мы берем, што такое ідэнтычнасць, гэта тытулатура. У любым прыватным дакуменце пісалася наступнае. Я называўся імя прозвішча мешчанін гарадзенскі. Не называлі яны себя ні каталік, ні праваслаўны, ні уніят. Калі гэта было некая неабходнасць ужо называць каталіцкае там ці уніяцкае веравызнанне, да. А так яны себя называлі ў першую чаргу па паходжанню мясцовасці. Мешчанін гарадзенскі. Нават калі я сустракаю інфармацыю пра іншых мешчан, яны себя ідэнтыфікуюць у першую чаргу з паходжаннем мясцовым, адкуль яны паходзяць там. Мешчанін там берасцейскі, мешчанін Магілёў, такой ідэнтыфікацыі у прыватных дакументах, там ні ў тэстаменце, ні ў судовых справах, гэтага не сустракаецца. Гэта можа быць здесьці можа у якіх паэтычных, літаратурных творах, але ў звычайных прыватна-прававых дакументах такіх рэчаў я не сустракала, каб яны себя там ідэнтыфікавалі нейкім іншым чынам, акрамя як па мясцовасці. Зразумела, што ў горадні магістрат кіраваў, бо гэта быў горад з магдыбургскім правам. Але тады пытанне, якія ў магістраты былі адносіны з мяшчанамі? Все мяшчане ўспрымалі яго як свой. Ці былі нейкія супярэчнасці? Ці здаралася так, што магістрат ішоў супраць волі гараджан, напрыклад? Сказаць, чтобы магістрат пашоў на супрацьстаянне з гараджанамі, гэта проста немагчыма. Таму што, па-першае, горад не быў настолькі заможным. То есть такое супрацьстаянне можна казаць, калі горад вельмі заможны і ўраднікі на вельмі высокай узроўні ў плане маёмасці і ідзе маёмасны разрыв. Сказаць, што ўраднікі гарадзенскія былі такія заможныя, як, напрыклад, у Венецыі, там, у іншых італьянскіх гарадах, нет. Разрыва, па-першае, такога не было. Таму і інтарэсы ўраднікаў, і інтарэсы горада, яны ў большасці агульна супадалі. Да, яны сябе маглі дзесьці рабіць пэўныя рэчы, прэферэнцыі, але гэта здаралася, хутчэй выключэнне, а не правіла. Пры гэтым магістрат залежаў ад агульнага меркавання мяшчан, што мяшчане скажуць пра іх працу, ці прымуць, не прымуць справаздачу і гэтак далей. З другога боку, я, напрыклад, сустракала і такую інфармацыю, што калі ў горадзе не было грошай, ураднікі свае грошы закладалі і свае сродкі ўкладывалі ў горад. Таму сказаць пра такія жорсткія супрацьстаянні, канфлікты былі, это заўсёды такая сітуацыя пэўных канфліктаў, канфлікты з некаторым з ураднікаў, калі ён нешта рабіў не так. Да, гэта магло быць. Канфлікты паміж ураднікамі, у якое маглі уцянуцца іншыя мяшчане, такое магло быць. Але жорсткага супрацьстаяння я такое не назіраю. І як вы... Ці трапляліся вам такія выпадкі? Пытанне маё, ці была ў тыя часы карупцыя? Канешне, была. Куды без яе? Она была ва ўсе часы, і шляхта, і мяшчане, калі ёсць магчымасць што-то для сябе рабіць, усе ж зробяць. З такіх рэчаў, звязаных з карупцыяй, это магла быць не глобальная, таму што фінансавыя потокі не былі такімі вялікімі. З такіх парушэнняў ураднікаў, якія сустракаліся, і это было вельмі часта, калі бурмістры пасля свайго перыяда кіравання не давалі справаздачу і хадзілі ад іх патрабавалі не адзін год атрымаць справаздачу.
Былі канфлікты паміж мяшчанамі і шляхтай. Это таксама было злоўжыванне мяшчан, калі, напрыклад, быў напад аднаго з мешчаніна на шляхецкую сядзібу, а магістрат просто не хацеў разбіраць гэтую справу, зацягваў, і ў асэсарскі суд эта справа падправіла, а мешчане не хацелі даваць прысуд на карысць шляхціча і падтрымлівалі мешчаніна, які зрабіў парушэнні такія. Ну, карупцыйныя такія рэчы, яны где-то была такая пратэкцыя, калі у подпісах дакументаў вот такія рэчы сустракаліся. Але не магу сказаць, што это было так глобальна, бо в прынцыпе і фінансы такія не былі глобальныя, чтобы паказваць карупцыю вялікую. А якія віды злачынстваў былі ў тыя часы самыя распаўсюджаныя ў горадні? У меня ёсць асобны артыкул менавіта пра злачынствы і якім чынам яны выкрываліся і якія былі распаўсюджаныя, то самыя распаўсюджаныя, як звычайна чалавечыя такія рэчы, гэта крадзеж, збіццё, абраза, гэта самыя распаўсюджаныя. І вельмі рэдкія такія злачынствы, гэта як абвінавачванне ў чараўніцтве, у пералюбе, гэта адзінкавыя такія моманты. А вельмі часта гэта абраза, прычым абраза публічная, калі публічна пасварыліся, але за гэта паводле магдэбургскага права прадугледжвалася пакаранне грашовае. А вось калі пабіліся, то тут сустракаецца вельмі цікавая сітуацыя. Адразу ідзе скарга вельмі часта з двух бакоў. Адзін і другі паказвае бок, што яго пабілі ў дадзеным выпадку нават і без прысуда, таму што выявіць, хто вінаваты. Але вось такія рэчы сустракаюцца. Крадзеж таксама лічыўся такім злачынствам вельмі сур'ёзным і выяўляўся, асабліва калі знаходзілі свае рэчы там у іншых людзей, то на гэты конт, канешне, былі пэўныя або грашовыя спагнанні, або там іншыя пакаранні. Сказаць, што, напрыклад, вельмі часта ўжывалася смяротнае пакаранне, то не, за пералюб, было смяротнае пакаранне. Выкарыстоўваліся таксама супраць злачынцаў катаванні, але катаванні, напрыклад, выкарыстоўваліся толькі ў тым выпадку, калі гэта сапраўды мела сэнс, і нават адвакаты, якія прысутнічалі на паседжанні, яны казалі, у гэтым выпадку можна, у гэтым выпадку не выкарыстоўваць. Выкарыстоўвалі, напрыклад, калі было абрабаванне царквы, вынеслі вельмі шмат маёмасці з Прачысцінскай царквы, і катавалі для чаго, каб у першую чаргу праверыць праўдзівасць паказанняў рабаўніка, таму што не проста катавалі, а спраўджвалі паказанні перад катаваннем і пасля катавання. Гэта не быў такі просты працэс, і звярталася ўвага на ўсё, на асведчанне сведак, на то, напрыклад, ці злавілі гэта на гарачым учынку, ці пазней. Пры вынясенні прысуда магістрат улічваў шмат акалічнасцей. А яшчэ сучаснай мовай для нашых слухачоў патлумачце, калі ласка, тэрмін пералюб. Пералюб – гэта шлюбная здрада. І то там быў вельмі цікавы выпадак, праўда, адзін выяўлены, гэта была дачка Ката, якую злавілі з яўрэем, што яна здраджвала. Прычым бачылі іх не адзін раз, яе не адзін раз папярэджвалі. І тут на гарачым учынку яе злавілі і сказалі, што, прычым это было поле, якое касцёлу належала, і вось пасля апыталі сведкаў, сведкі расказвалі, што і там яе бачылі з ім, і там, вельмі шмат месцаў было. І толькі калі ўжо гэта было не адзін раз, яе прысудзілі ўжо да смяротнага пакарання. І апошняе пытанне ў мяне для вас, магчыма, вельмі нечаканае. Якая, на вашу думку, самая вялікая загадка гісторыі горадні? Сапраўды нечаканая. В плане загадкі для меня это 16 стагоддзе, як фарміравалася менавіта сама судовая сістэма, таму што за 16 стагоддзе няма ніводнай кніжкі, звязанай з гэтым. І таму адносна горада не магу нармальна все ж таки зрабіць вывучэнне структуры кіравання, як фармаваліся дакументы,
І вось гэты перыяд 16 стагоддзя ён практычна у нас застаўся як бы выкінуты, і толькі асобныя дакументы, якія я змагла знайсці у метрыкі ВКЛ, там у іншых крыніцах. Асабліва самы загадкавы момант гэта калі гародня атрымала магдыбургскае права, вот як гэта магдыбургскае права уводзілася. Бо мы вельмі часта маем прывілей, а напрыклад, як сабраўся першы бурмістарска-радзецкі суд або лаўніцкі, як яны вось гэтыя паўнамоцтвы вылучалі. Гэта сапраўды так і застаецца загадкавым момантам, бо за гэты час не маю я дакументаў, толькі паасобныя рэчы, нават выяву герба гарадзенскага, першага герба знайшла толькі дзякуючы тым, што ён захаваўся ў нямецкім архіве. Дзякуй, Наталля, за гутарку. Дзякую таксама вам за гутарку. На сувязі была кандыдат гістарычных навук Наталля Сліж. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.